Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Сёння хацелася б некалькі словаў сказаць пра тое, што было б, каб Пазняк у 94 годзе перамог на выбарах прэзідэнта. Гэта, канешне, фантастыка не навуковая, таму што гэтага быць не магло. Але справа ў тым, што зараз шмат людзей пеняе Пазняку, абвінавачвае яго ў том, што ён там все заваліў, все здрадзіў, все, яны нават кажуць, все прасраў, і вінаваціць Пазняка невядома ў чым, абы проста знівеліраваць ягоныя погляды і ягоную палітычную вагу. Дык вось, менавіта таму я і хацеў бы трошкі пафантазіраваць наконт таго, а што было б, каб перамог Пазняк у 94 годзе. Армія найперш за ўсё выйшла б з ягонага падпарадкавання, проста сабатавала б разам з пэўнай колькасцю чыноўнікаў дзяржавы ягоныя распараджэнні і ягоную палітыку. Таму прыйшлося б Пазняку праводзіць тэрмінова скарачэнне войска, скарачэнне дзяржаўнага апарата, скарачэнне яшчэ апарата МВД. І вось абазлёныя вайскоўцы, абазлёныя чыноўнікі, абазлёныя міліцыянеры, як это было з АМОНам у Рызе і ў Вільні, вось, яны сталі апірышчам антыбеларускай апазіцыі. І іх потым, адразу, конечно, у далейшым масава вербавала бы служба рускай военной і палітычнай выведкі. А ў далейшым з іх бы сфармавалі атрады паўстанцаў, яны былі бы ядром атрадаў военізаваных, которые бы выступалі супраць суверэнітэта і тэрытарыяльнай цэласнасці Беларусі. А гэта было б непазбежна, у момант абвяшчэння Пазняком пра выйсце Беларусі з АДКБ і пра далучэнне да НАТО і да Еўрасаюза адбыўся бы тэрміновы замах на прэзідэнта і спроба захопу улады. Хутчэй за ўсё на гэтым ўсё бы скончылася, бо замах быў бы удалы, Пазняка б забілі, і адразу запрасілі Прасею увесці ў войскі і зрабіць нам такі парадак, як у Расіі. Там все добра, дэмакратыя да нас прыйдзе з Расіі, тады казалі на кожным рагу нашы беларускія апазіцыянеры, которые выступалі нават супраць Лукашэнкі. То бок была б забяспечана улада вайсковай хунты ў Беларусі. І вось тут да слова хочу звярнуць вашу увагу. Менавіта так уяўляў звяржэнне Лукашэнкі Фядута, нынешні сядзелец у турме, якраз за спробу дзяржаўнага замаху. Нават калі Пазняку удалося захаваць уладу ў Мінску і ўласнае жыццё, то вайскоўцы разам з наймітамі з Расіі, якімі-небудзь там вагнераўцамі ці яшчэ кім, тады яшчэ вагнераўцаў не было, но такіх наймітаў было б з Расіі. Вось. Яны пачалі ствараць такія паўстанцкія раёны, рэгіёны у Беларусі, асабліва на ўсходзе. І развязалі б тады доўгатэрміновую вайну з цэнтрам, з Мінскам, калі б Мінску удалося ўстаяць. І заходнім рэгіёнам удалося б адстаяць. А вось ніякай дапамогі ад захада тады не было б зусім, проста не было. Нават коўдры не прыслалі б з захаду, як Абама калісьці прыслаў коўдры Украіне. Нам бы не далі нічога, немцы бы з рускімі ламалі бы рукі Мінску, каб Мінск перастаў супраціўляцца і неяк дамаўляўся бы з Расіяй.
уваходзіць усёй Беларусю у яе склад альбо абласцямі. Ужо тады існавала думка, што трэба ўваходзіць Беларусі абласцямі ў Расію, і, дарэчы, вылучаў гэтую думку ніхто іншы, як Савастьянаў, які тады курыраваў, значыць, службу бяспекі ў Расіі і быў запісным патрыётам ад дэмакратычнага лагера вось гэтых немцовых, там іх і так далей, а беларуская апазіцыя тады абсалютна дакладна глядзела ў рот гэтым немцовым, гэтым Севастьянавым, і яна пайшла і на аб'яднанне, і на агульныя грошы, і на агульныя межы, і на ўсё. Вось. Таму такая у нас была апазіцыя, хто памятае, все ці Лібецкі, Абрамавы, там хто там яшчэ былі, нават не памятаю. Ну, а яна і цяпер такая, дарэчы. Ну, дык вось, можа, на захадзе прынялі б у сябе нейкі такі запасны варыянт урада. І то не факт, не факт. Яны намагаліся прымусіць Мінск замірыцца з Расіяй і упіхнуць Беларусь у склад Расіі. І тады ім не патрэбны ніякі там запасны ўрад і гэтак далей. Ну, а які-небудзь канцлер нямецкі прапанаваў бы Зянону Пазняку самалёт, як прапанаваў Байден Зеленскаму, каб вылецець бяспечна са сталіцы краіны. Ну вось, а цяпер раскажыце нам, як Пазняк усё прасраў, так сказаць, пакуль вы, крытыкі Пазняка, і вашыя бацькі, і вашыя бабушкі з дзедушкамі, бо вы ў пераважнай сваёй большасці маладыя, галасавалі за на ўсіх выбарах і рэферэндумах. Што не так, напішыце ў каментарах.